А чему у нас такого нема? Мы бы с задовольнением навчались бы на белорусской мове. Чтобы говорить на чисто русском языке, чикирикать. С одного боку я так само могу сказать, что может быть оно так и треба, а с другого боку шашка я добро володаю. Да как-то так, у нас же два государственных языка. Там есть только рашка, рашка. Все. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается демократию. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і прамаўляць нацыянальную ідэю мы сёння будзем з маім госцем, берасцейцам, магілёўцам. Бачите, что-то мяне перакліну, потому что з берасцейцамі ўсё там сябруе. Тым не менш, прадстаўнік асацыяцыі палітвязняў даволі і грамадскай арганізацыі акцыі беларусаў у Варшаве Васіль Плешкунов. Прывітанне, Васіль. Дзень добрый. Ах, добра. Што там мне апошнім часам шанцуе на магілёўцаў? Будзе... Ну, атрымліваецца, праграма-то ідзе ў запісу. Мы ўжо запісалі гэтую праграму, яна вось будзе перад выхадам вашай праграмы, таксама з выдатным магілёўцам, гісторыкам, але за Магілёў адкажаце і вы таксама. Ну, нема пытання. Скажыце, калі ласка, наколькі Магілёў гэта тая частка Беларусі, дзе менавіта нацыянальныя нейкія складнікі, нацыянальныя чыннікі беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці даволі слабыя. Ну, кажуць же, што вот дзесьці там уплывы, там расійскія, там вот, можа быць, украінскія, там яшчэ якія-небудзь, вот там вот, ці не? Ці адрозненне ёсць ад іншых частак Беларусі? Можа быць, адрозненне і ёсць, але самае галоўнае, што ну, вот, напрыклад, по той же самой мове. Конечно, у магілёўчане, яны больш размаўляюць на рускай. Ёсць такое. Але у мяне шмат сяброў, якія размаўляюць на беларускай мове, і ну, сам я на беларускай мове пачал размаўляць толькі 2 гады таму, ужо осознанно, скажем так. Вось. І до гэтага, калі я размаўлял з нашими беларускамоўнымі сябрамі, з моими беларускамоўнымі сябрамі, я тады еще размаўлял на украінскай. Ну, тому что мои дедуля и бабуля по материнной линии, яны нащадки украинцев, тому и ну, тому я размаўлял, и мне было сказано так: размаўляй, калі тебе гэта зручна, то размаўляй на гэтай мове. Так вось, я хотел сказать, что традыцый і людзей беларускамоўных в Магілёве хапае. Вось, нягледзячы на тое, што ёсць уплыв, конечно, ёсць уплыв расійскі і даволі такі моцны уплыв расійскі. У Магілёве, я скажу, што ў Магілёве і ў Магілёўскай обласці шмат все ж такі людзей, і якія і карыстаюцца моваю, і падтрымліваюць усё беларускае. І да нават я вот просто успомню сваё. Я калісьці працаваў настаўнікам працы у 3-й гімназіі горада Магілёва. Дарэчы, мы сёння записываем, сёння 1 червня, таму я віншую усіх настаўнікаў са сканчэннем вучэбнага года. Нарэшце скончылася ваша пахата, 9 месяцаў цяжарнасці прайшлі, цяпер уже 3 месяца адпачынку. Так вось, калі я працаваў, я знайшоў падручнікі на беларускай мове. Ну, падручнікі для працы. І вось мы просто з хлопцамі, мы іх разглядалі, і яны сказалі: а чаму у нас такого нема? Мы бы з задавальненнем навчались бы на беларускай мове. Вось, таму так. Калі казаць асабіста пра вас, ну вот вы кажаце, там ваши там продкі, бабуля, дзядуля там з Украіны, украінская мова бліжэй, але калі казаць увогуле пра тое ваше асяроддзе, наколькі ўсё ж такі
беларуская мова была запатрабаваная нават не пра мову можа быць нават пытанне, а вось гэтая спроба сябе усвядоміць і асэнсаваць, хто я, што я, потому что калі браць ўсё ж таки там скажем наши ранейшыя часы, то была такая жаданне ну неяк ад беларускасці нейкай пазбавіцца, асабліва калі ты прыехаў некуды з рэгіёна у сталіцу вучыцца, дык пахутчэй там пазбавіцца не толькі мовы, але і нейка можа быць акценту, чтобы говорить на чисто русском языке, как это сказать, чикирикать, так вот. Ну, так это ж, ну, как бы вот нормальное было такое з'ява, ці ненормальное? Як у вас это ўспрымалася? Ну, я ж кажу, я нарадзіўся на Кубани. Я нарадзіўся на Кубани, моя маці, яна кубанская казачка, ось, это усе, это вот якраз таки тыя самыя украінскія карані. А бацька мой беларус. І самае галоўнае, што по линии таты у нас ніхто не размаўлял таксама на беларускай мове. Ось, тым не менш, ну, так, я з бабулей, з дзедулей, я заўсёды размаўлял на украінскай, таму што яны, это іх была матчыная. Ось, і я з імі размаўлял на украінскай. Ну, а ніколі пытання не ўзнікала? Вот я з той паловай украінскай говорю по-украінску, а тут мы ж типа вот беларусы, а говорю по-руску. І вот неяк так алагізма не адчувалася? Самае галоўнае, што пытанне ўзнікала, но тады яшчэ, як кажуць, яшчэ был дзіцёнкам, тады яшчэ, ну, гэтага не разумеў. А вось калі ўжо пасля 18 год потрапіл у войска, вось тады ўжо і панеслася. Тады ўжо, ну, як заўсёды, у нас ўсё інтэрнацыянальнае, хлопцы з Украіны, з Беларусі, з Расіі, і з Літвы, хто у нас яшчэ былі, літоўцы былі, латышы, узбекі. І вось тут такое вось троху насамрэч непаразуменне, што, вот, напрыклад, з украінцамі я магу размаўляць на украінскай мове, з хлопцамі з Беларусі, ну, яны таксама размаўлялі на рускай мове. А маглі размаўляць і на беларускай. І от уже оттуда пайшло, што хіба калі у мяне есть беларускія карані, чаму я не магу размаўляць на беларускай? Ну, так, дзесьці штосьці там... Фактычна, ўжо калі я ўжо пераехаў у Магілёв, это было больш за 30 гадоў таму, адразу пасля войска, я пераехаў у Магілёв, то я, шчыра кажучы, я чакаў, што там будуць таксама размаўляць людзі на беларускай мове. Ну, тут тоже все по-руску, все як-то так вот. Ну, тады же толькі скончился Советский Звяз, 89 год. Ось, тут все гэта вот перастройка, перабудова гэта невядомая. Вось. Ну, потым як-то так, ну, добра, ну, нема мовы, ну, хтосьці размаўляе, хтосьці не размаўляе. Прычым самае галоўнае, што я адразу паступіў у наш магілёўскі тады яшчэ педінстытут, і нашы настаўнікі таксама. Хтосьці размаўляў на мове, хтосьці не размаўлял. Тоже такое было. Ну, вот один у нас был наставник, у нас был выдатный наставник, выкладал логику, и он нам сказал: як хочете, вы у школе вывучали беларускую мову, тому мне усе экзамены, усе зачеты будете сдавать на беларускай. Ну, так оно и было. Ну, а этого не было ж обурение. Да как-то так, у нас же 2 государственных языка. Не, ну, один только я сдавал на русский, потому что, ну, я мне сказал, ну, коли ты мовы, ну, я научался все ж таки на Кубани, тому он сказал, что, ну, ты, ладно, тебе можно. Ну, так вот отбылось. А потом уже... Калі шыра, то я пасля 20-го пачал уже больш ужываць, ну, дзесьці по одному слову, дзесьці по 2 слова, там, и так далей. І калі твоё асяроддзе, вот, а у нас, скажем так, сярод людзей, якія трошку больш да музыкі, ну, Змейцер, я уж не буду казаць, добра гэта ведаеце, хто больш да музыкі, да нармалёвай музыкі, яны больш ведаюць мову, і не то, чтобы больш ведаюць, а больш карыстаюцца мовай і больш разумеюць, што такое Беларусь, што такое, што мы, где мы, і
і як мы, ну што, ну як-то так вот. Ці ну вот вы атрымліваеце вот добрый у мяне зараз гость потрапіўся, што ён з аднаго боку ведае так бы украінскую частку сваёй крыві і сваіх продкаў і беларускую таксама. У нас заўсёды было такое, што ну вот паглядзіце на украінцаў, яны ж вот кроў з малаком, у тым сэнсе, што калі штосьці не так, там гонар і годнасць стаяць, чуб на бок, шаблю нагала і папёр, давай я зараз там покажу і все такое. А беларусы там, ой, а можа быть так і трэба, мы вот тут пасядзім, ну ай, вот моя хата з краю, я палітыкай не інтарэсуюсь, і такое, ну а дзе ж, вот як вы, беларусы, свой гонар і годнасць, вот як адстая, ці яго нема у вас у рэшце рэшт. Вот патлумачце мне, як чалавек, які ведае і той бок, як яно выглядае звонку? Ну, калі сказаць коротко, то с одного боку я таксама могу сказаць, што можа быць яно так і трэба, а з другого боку шашка я добра валодаю. Калі што. Ну, але калі казаць за беларусаў, то бок я ганаруся сваёй часткай украінскай крыві, таму што яны могуць вот паказаць вось гэтым, а вот это, ну я разумею, што яна ў мяне ёсць, але лепей я нават і прамаўчу, каб не ганьбіцца вот узгадываць. Не, сэнс у тым, што калі вот так вот казаць, тады ну, калі чалавек не ведае сваю гісторыю, а я заўсёды, вот калі мы збіраемся на Каперніка, я заўсёды кажу, што трэба ведаць сваю гісторыю, таму што без гісторыі будучыні няма. І калі взять нашу гісторыю, то беларусы заўсёды былі такімі ваярамі, такого давалі тым же самым маскалям, што, прабачце, гонар і годнасць ёсць такі, што нам трэба ганарыцца сваёй гісторыі, таму што таких, прабачце, люлей, якіх давалі маскалям, давалі ну, не толькі украінцы, а добра давалі беларусы. І я вельмі ганаруся нават тым, што ну мой дед, напрыклад, ён быў камандзірам партызанскага атряда у Беларусі, і я ведаю дакладна, што яго атрад не краў у людзей. Гэта я дакладна ведаю, таму што дед... Ну, что вы говорите? Что значит крау, не крау? Это ж святые люди были, партизаны. Вы что? Да, якія яны былі святыя. Сэнс у тым, што у мяне оба деда былі у акупацыі. Адзін был камандзірам партызанскага атряда, другі был на Кубані таксама в акупацыі. Я толькі ўжо пасля войска даведался, што ён... Вось гэтыя вышкі, якія нефть качаюць, ён іх, ну, тыя, што не паспелі закансерваваць, ён іх падрываў. Вось. І самае галоўнае, што мой дзед Васіль, ну, які, гонар якого я і названы, вось, мой дзед Васіль, той, што з Кубані, ён партызан вельмі не любіў. Але з дзедам Ігнатам яны заўсёды былі на роўных. Таму што вось як-то так адбылося, і наколькі я ведаю, што дзед Ігнат у свой час за марадзёрства дваіх, калі не памыляюся, расстралял. Не сам, ну, было такое. Ну, таму што калі взять, вот, ну, вот насамрэч, па першай адукацыі я настаўнік гісторыі. І аднойчы так атрымалася, што я проста залез у архівы Магілёўскага педінстытута і проста полазил, почитал те ж самые работы Ленина, якія не даюць на агульную. Гэта таго самага Леніна, які прыдумаў Украіну і Беларусь, да? Так ось, калі то чытаеш, што ён там піша, усіх расстрыляць, усіх убіваць і гэтак далей, які же тут добры чалавек? Які же тут добрый человек? А калі пачынаеш падымаць архівы тых же самых партызанскіх атрядов, прычым не партызанскіх атрядов, а людзей, якія ну як это было, не давалі паказання, а з імі просто размаўлялі, як оно што адбылося, ну у тыя часы. Ну, як на Беларусь і вражкі называюць Великая Отчинная война, ну, у Другой мировой. І там люди конкретно распавядаюць, і гэта все написано, это все запротоколировано, что приходили
до нас забирали там тое, забирали тое, и попробуй что-нибудь скажи, адразу могут и в расход пустить. Было и такое. И вось, скажем так, что, ну вот опять же, это вертаясь к тому же самому моменту, что я казал, что трэба ведать свою историю. Нам заўсёды казалі, што все, ось ёсць чорнае, ёсць белае, ніякіх полутонов і гэтак далей. Калі чытаеш падручнікі, тым больш падручнікі тыя, якія зараз пішуць, это волосы дыбкі становятся. У меня аднойчы была яшчэ такая история. Я ў сваёй гімназіі был не толькі настаўнікам працы, но был яшчэ электрыкам. І вось я у кабінеце гісторыі меняю лампочки. І ў гэты час ідзець вот у нас, як она, господи, все вылетело из головы. Обществоведение. Грамадствазнаўства. Да, грамадствазнаўства. Но я по першай адукацыі настаўнік гісторыі обществоведения. Ну, это так написано было. Вот. И вот гэта грамадсказнаўства, я меняю тыя лампочки, чую, аб чым распавядае настаўніца, думаю, господи, что ты кажешь? Что ты кажешь? И дети вот такие вот сидят такие, то же самое. У очах только одно. Что ты несешь? Где у нас усё добра? Як у нас усё добра? Ну, и так далее. Потому что все с подручников. Все с подручников. Тому так. Але у такім выпадку вот адкуль мы шмат кажам про тое, што трэба ведаць сваю гісторыю, ну глыбінна і шырока гісторыю сваіх краінаў. Я думаю, што любыя там народы, звычайны чалавек, ён уже там не сядзе і не раскажа табе, што там было, у якім годзе, якая там бітва і што. Але ў выпадку з беларусамі так нават і таго няма. Такое адчуванне, што у нас, па-першае, пантэён герояў раз-два і абчоўся, па-другое, ну, асоба как бы і няма чым хваліцца. Спытаеш у любога беларуса, назаві герояў сапраўдных, не з Карыну там ці не яшчэ кого-нибудь, а сапраўдных герояў Беларусі, ну, зразумела, там кожны скажа, там Кастусь Каліноўскі, хтосьці, моцна падумаўшы, можа быць, прыгадае Касцюшку, ну, яшчэ там пару чалавек, хто яшчэ больш-менш там цікавіцца гісторыяй, можа быць, князя Астрожскага прыгадае, Воршу і гэтак далей. І ўсё. І так сказаць, ну так а чым тут асоба хваліцца? Про партызан мы не гаворым, вы ўжо тут що сказалі. І чым хваліцца? Про зялёных братоў мы нічога не ведаем, тому что это ўвогуле, калі і пачуем, што, дык это ж былі бандыты, нацыяналісты. Ну так. Ну я просто вот наколькі я это ведаю. Я до того, что и адкуль возьмется. Так вот я что и хотел сказать, что я просто, опять же, по своих вучнях. Дарэчы, я тут уже сустрэў сваіх вучней, і это была такая сустрэча. Яны, калі мяне ўбачылі, толькі было такое: о, і вы тут. Я кажу, так, ну и так далее. Так вот, я просто гляжу по своих вучнях, нават яшчэ тады, до 20-го года, яны вельмі умелі карыстацца інтэрнэтам. І вось гэтае тое, што нас калісьці яшчэ у 80-х годах того веку нас вучылі чытайце паміж строчкамі, зараз яны так добра гэта ведаюць і так добра гэта ўмеюць. І яны знаходзяць тое, што патрэбна. І я просто хочу сказаць, што ў 20-м годзе я просто бачыў, як хлопцаў, дзяўчат, вот этих вот моих вучней, як іх падарвала. Яны просто... я не ведал той гісторыі, што яны ведалі. Я не ведал того, што яны мне распавядалі. І вот дзякуй Богу, што все ж таки у нас той же самый ёсць Белсат, які добра, такія у іх ёсць перадачы па гісторыі. Добра, што у нас і Катя Ваданосова добра распавядае. І я хочу сказаць, што шмат хто зараз у Беларусі это все глядзіць. Конечно, втихушку, конечно, 10 так праз VPN, и так, чтобы, не дай бог, их не заўважили.
таму што зразумела, чым гэта можа скончыцца. Вось, але людзі глядзяць, людзі ведаюць. І я дакладна об этом ведаю, таму што мне об этом кажуць. Як вы лічыце, ўсё ж таки, як гэтае вось веданне данесці да шырокага колу беларусаў, тому что безумоўна ёсць выдатныя праграмы там, якія робіць і Кацярына Ваданосава і Акудович, там ёсць там іншыя праграмы по беларускай гісторыі, можа быць не такія раскручаныя, іх дарэчы дастаткова шмат, але можа гэтага мала, можа нам не хапае якога-нибудь, ну я не ведаю, там свайгоніка там Голливуда, там сваіх нейкіх, я не ведаю, коміксаў, там чагосьці вот свайго беларуска. То бок такое мас-медыа. Не, гэта патрэбна і вельмі патрэбна, таму што чым больш будзе того, вот як вы казалі, што у того мас-медіа, чым больш будзе того мас-медіа, тым больш мы будзем, не мы, а людзі будуць ведаць аб тым, што ў нас было, што ў нас есть і так далей. Чым больш будзе кніг, прычым самае галоўнае, што чым больш будзе кніг не толькі па гісторыі, там падручнікаў, там яшчэ штосьці, чым больш будзе кніг художественных, такіх, ну, той же самай фантастыкі. Чаму не? Фантастыка, напісаная на беларускай мове пра Беларусь і гэтак далей, гэта просто выдатна. Фільмы, якія бы зараз таксама здымаліся б у любых стилях, ад дакументалак до ігравых, ну, я не ведаю, да та же самая фантастыка. Вось, все гэта патрэбна, таму што няма зараз у людзей, ну, вот, як калі взяцца за телевізор у Беларусі, то там у людей ничего нема. Там есть только рашка. Все. Вось. Калі б нават хаця бы была б, ну вот, добра, вот Дикавицкі зараз там робіць штосьці праз космос, там ідзець да людзей, даходзіць, дай Боже, чтобы оно доходило. Я пакуль яшчэ не чуў про гэта, но калі доходит, то гэта будзе вельмі добра, калі все там наши перадачи праз той спадарожнік, які, ну, як яны робяць, яно будзе доходить до людзей, гэта будзе вельмі выдатна. Каб людзі ведалі, каб людзі чулі, каб людзі чыталі, каб людзі глядзелі. Таму што камусьці добра заходзе кніжка, камусьці добра заходзе фільм, камусьці добра заходзе, што, напрыклад, тыя же самыя слухавкі вушы, пакуль ты там працуеш альбо яшчэ штосьці робіш. Я, дарэчы, так вось пераслухаў ахоту, дзікае паляванне. Пераслухаў дзікае паляванне. Калі ты просто вот ты працуеш і ты это слухаеш, і оно тебе так заходзіць, просто супер. То бок, ну, у тебе ёсць час. Вось, кожны по-свойму гэта, да кожнага по-свойму гэта павінна дайсці, но самае галоўнае, што гэта патрэбна, все гэта патрэбна. І чым больш мы будзем гэтага рабіць, чым больш нашай культуры дойдзе да людзей, тым гэта будзе лепей. Але глядзіце, спадар Васіль, калі вот, ну, як гісторык, колькі ўжо спробаў было вось гэтага беларускасць не то што там пашырыць сярод беларусаў, каб вот все-таки там квітнела, развівалася і гэтак далей, пачынаючы з таго ж самага там паўстання Кастуся Каліноўскага, таксама вот беларусы даводзілі пра беларускасць і далей. Колькі хваляў было вот этой адраджэнцы і ўсё. Ну і как-то вот уздым лёгкі і зноў падзенне, уздым лёгкі і зноў падзенне. Можа, яно беларусам асоба і не трэба. Ну вот такія мы вот ёсць, такі вот у нас шлях пакручісты, вот што мы вот такія, с нявызначанай смерцаючай ідэнтычнасцю. Ну, я магу сказаць, як кажуць мае сябры тут, калі ўжо ты пачал размаўляць на беларускай, калі ты ўжо пачал глядзець, што і як, то калі ўжо ты пачал, то трэба далей ісці і нам таксама. Вось, а насамрэч яно все патрэбна. Яно все патрэбна абавязкова, таму што, ну,
Ну так, зараз просто, ну, напрыклад, калі от размаўляеш тоже з хлопцамі, з украінцамі і размаўляем пра тое, што зараз в Беларусі няма беларускай мовы, за гэта сажаюць. І у іх такое адразу, як гэта можа быць? А вось так. Людзям трэба ведаць мову, людзям трэба ведаць сваю гісторыю, людзям трэба ведаць сваю культуру, але калі вот это будзе засилье, тое, што зараз ідзе засилье расійскага, ну это, ну, так оно не атрымаецца. То тады будуць людзі ведаць толькі тыя, каму хто, ну, не то чтобы хоча там і можа, а хто можа адключіцца ад телевізора, як я кажу. Адключіцца ад телевізора. Калісьці моя мама, якая жывець на Кубані, яна, ну, вот я калі прыехал сюды, яна мне казала: сынок, давай прыязджай, можа, давай все-таки до нас приедешь. Потым сказала: не, лепей не трэба, таму што цябе ўжо і тут шукаюць. Ось. А потым яна мне сказала так: сынок, я 2 месяца не глядзела телевізор. І я пачынаю разумець, што і як. Ось. І я ведаю, што у вас заўсёды ёсць вот это вот пытанне, як мы прыедзем да Беларусі і нам скажуць: ідзіце вы нахер са сваёй ідэяй. Я хочу сказаць так, што на мой погляд, мову, гісторыю і гэтак далей не трэба так вот браць і насаджаць. Паступова. Можа быць паступова, гэта на мой погляд. Перевести ўсё дзяржаўнае перевести на мову, як гэта у нармалёвых краінах робіцца. А людзі, хочаш, размаўляй на мове беларускай, хочаш, размаўляй на мове расійскай, хочаш там на нямецкай, але, напрыклад, калі тебе патрэбна там штосьці рабіць, прыйсці там, ну, пакуль у нас ісполкомы, так, прыйсці да таго ісполкома і запоўніць якія-небудзь паперы, то каб там было на беларускай мове. Там яшчэ штосьці, тэлевідение перевесці на беларускую мову, радыё перевесці на беларускую мову. Таму што ніхто не можа зразумець, вот з кім бы я не размаўлял, не толькі з украінцамі, а з кім бы я не размаўлял, вы палякі, немцы, яны заўсёды кажуць: як можна размаўляць не на сваёй мове? Як ірландцы размаўляюць, скажуць табе беларусы, якія как бы на рускай гавораць, і лічыць это нармальным. Не, мову трэба вяртаць. Мову трэба вяртаць, і мову, і культуру, і ўсё трэба вяртаць. Таму што гэта наша. І я, напрыклад, я гэта лічу сваім. Ну, некаторыя кажуць, што я не беларус. Ёсць такое, но я лічу гэта сваім. Беларусь гэта наша. Дарэчы, кажуць, што не беларус, неяк мне яшчэ даўно Зміцер Дашкевіч сказаў такую фразу, дарэчы, які таксама нарадзіўся дзесьці там, здаецца, у Сібіры, потым быў прыведзены у Беларусь. Ну, беларус ад беларусаў. Ну, сэнс не в этом. Ён сказаў так, што беларусамі не нараджаюцца, беларусамі становятся. Ну, так оно и есть. Так оно и есть. Потому что я широ скажу, что я в Беларусь приехал яшчэ не беларусам. Беларусам я стал паступова. И вот, дарэчы, калі уже я приехал, у меня 4 дні тому было 3 гады, як я уже ў Польше. И вось калі я приехал у Польшу, и адразу, калі мне заполняли мои паперы, и пытали, кто я по национальности, я одразу сказал: белорус. Не, я не русский, я белорус. Калі меня затрымлівалі, першы раз, калі меня затрымалі в Магілёве, меня пытали, ну, наше, пробачьте, ну, мусарьё, и они пытали меня так: ну, ты же русский, куда ты лезешь? Я им сказал: не, я не русский, я белорус. Это так помылково в пашпарте написано. Ось. Моя сестра родная, яна адразу, як толькі яна атрымала пашпарт, ну, там, на Кубані, яна адразу сабе запісала беларускай. Я тады, ну, тады не я запісваў сабе, это мамка мне рабіла мой пашпарт, і яно потым пашло рускі. Але не, я не русский, я давно уже не русский. І я не могу быць русским. При усім жаданні. То бок это мае значэнне. Маем.
мае значение. Мы ж зараз вот тут как бы глобализация, вот как бы стираются межи, якая розница? Ну, давайте скажем так. Самое простое. Когда началась война, конечно же, я одразу написал, что я не за Рашку, а за Украину. И мои одноклассники, якія, до речи, у основном 90% з украинскими фамилиями, почали мне писать. Что ж ты робишь? Не, там, как-то там, вспомни свои корни. Кто ты есть? Я кажу, я-то свои корни памятаю. А вы хоть памятаете? Вы ведаете, вы просто поглядите на свои прозвища. Поглядите на свои прозвища. У вас прозвища украинские, а вы кажете, что вы русские. А я не русский. Я не могу быть русским, потому что батька мой белорус, маті кубанская казачка. Який я нафиг русский. Вот и все. Тому так. Может быть, я штосьці я, до речі, калі я приехал в Беларусь, я ніколі не казал, что я русский, я казал, что я с Кубани. И во мне есть казачья кровь. Все. Вот так. Так вот это белорусская, я не ведаю, здольнасці, что вот это счастье ці несчастье, як Павел Церашкович про гэта сказал, что у нас есть такая магчымасць абрання сваёй ідэнтычнасці, то есть у нас абраная ідэнтычнасць. У пэўны момант беларусы, калі задумываются, то вырашаюць, кім мне быць, і хтосьці становіцца на пазіцыю там я русский со знаком якости без, я там поляк, у меня карта поляка у кишэні в джинсах, там я там яшчэ кто-нибудь украинец, ну и там ці можа я беларус. То бок гэта ўсё ж таки ёсць такое ці няма, і наколькі гэта, на ваш погляд, добра ці дрэнна для этноса, для нации? Ну, скажем так, конечно, кожны вырашае сам, кім ему быть ему беларусам, полякам, ці літоўцам, ці немцам, ці там англічанінам, это зразумела, кожны сам вырашае, але ўсё ж таки калупні того поляка, які был калісьці беларусам, то под ім беларус і будзе. Под той скурой поляцкай будзе беларус. Я памятаю тоже вот адразу, калі приехал сюды, пачал працаваць, тут уже с поляками, яны мне казалі, ну так во, давай, ассимилюйся, заставайся, ассимилюйся и давай. Я кажу, не. Трошечку побуду и додому. Там яшчэ столько невырашаных пытанняў засталося. Слушайте, ну что это за подыход такі? Это ж такая нормальная беларуская традыцыя, там прынять колер там этой болотной тіны, там сосны, нацыі, з якой ты зараз жывеш, у краіне, у якой ты знаходзішся. Як это? Мы ж памятаем, беларусы любілі, з'ехаў беларус у Канаду, і ўсё, праз там год няма беларуса, ёсць новы канадыец. Які беларус? Я ж во, паперы, чытайце. Але ж заўсёды памятаюць сваё. Памятаюць? Памятаюць. Вось колькі разоў я вот так вот с людзямі размаўляў, з нашымі палітвязнямі, і не толькі з палітвязнямі, як бы не было. От там пачынае там, та я ўжо тут асіміляваўся, там, і мне ўжо тут добра, там, і так далей. Але ж все адно памятае пра сваё. Памятае, а як у нас было, а як он тут... Ну, і... Так, ёсць шмат, хто кажа, што не, калі у нас усё памяняецца, я жыць буду тут, а дадому буду ездзіць, можа быць, штось дадому. Кажуць, не да Беларусі, кажуць, а дадому я буду ездзіць, каб штосьці там можа дапамагаць, альбо ў госці. Ну, шмат такіх. Але ж шмат такіх, прычым самае галоўнае, што ўсе от такого ўзроста пасля 40 гадоў. Усе кажуць, што не. Трэба ўсё ж такі, калі ўсё памяняецца, ехаць дадому і там налажваць жыццё. Можа быць, мы гэтага налажанага жыцця не ўбачым. Ну, добра, што хоць дзеці, унукі убачаць, но нам гэта для этого нам трэба шмат чаго зрабіць. Васіль, можа быць, сваю беларускасць там памятаюць ці узгадваюць пэўныя моманты, але наколькі ім усё ж такі нейкія такія іншыя моманты важныя. Я прыгадваю гісторыю, якую мне расказвала прадстаўніца
асацыяцыі беларусаў Канады, згуртавання беларусаў Канады, Алена Лявонченко. І яна кажа, што ну вот беларусы ў пэўны момант хтосьці прыязджаў, хтосьці вот з даўно тут жывучых раптам прыгадалі, што яны беларусы, вырашылі там пашукаць дзесьці іншых, каб вот ўсё ж таки суполку, каб не сядзець там жыць сваім канадыйскім жыццём паасобку, а так можа быць разам, нешта там беларускае такое. І прыходзілі да іх у памяшканне канадыйскай дыаспары, дзе, безумоўна, і пагоня, і чырвона-белы сцяг, і такія: ой, вот беларусы родненькие, давайте раз... Ой, не, вот этого вот всего, вот этого вот оппозиционного, вот нам не надо, мы лучше вот подальше. Мы что, там, в Беларусь ездим, вот это все такое. Так, все ж таки, беларускасці адрозніваецца ад адна ад другой? Ну, люди ж розныя бываюць. Все по-рознаму. Напрыклад, тут учора мы рабілі мерапрыемства по Дню дзяцей в Белдоме, і да мяне падышлі жанчыны, попросили, каб мы не выкладалі фота з імі, таму што яны яшчэ ездзяць у Беларусь. Але яны прыйшлі на гэта мерапрыемства. Таму што так, і тут і сцяг, тут і пагоня, і все, што заўгодна, але яны прыйшлі. Яны бачаць, што гэта нашае беларускае. І размовы на беларускай мове, і яны самі размаўлялі на беларускай мове. І нема таго, што... Ну, можа быць, хтосьці кажа, што не, мне вот это вот не патрэбна. Там ёсць і такія, да нават сярод палітвязняў ёсць такія, ну, якіх называю прымазаўшыся. Таму што ён выпадкова патрапіў у гэта, а зараз дайце мне грошай, а свой чырвоны белы сцяг забярыць сабе. Ёсць такія. На жаль, ёсць. Я не магу сказаць, што такіх людзей шмат альбо не шмат. Людзі розныя бываюць. Але все ж таки у асноўнай сваёй масе я скажу, што беларусы за беларускасць. Сёння, дарэчы, прачытал такое выказванне, што зараз псіхолагі больш патрэбны не тым, хто выходзіць з цюрем, а тым, хто больш за 5 гадоў пражыў за кардонам, то бок нам уцекачам. Вось. Я на гэта адказаў, што не, псіхолагі зараз больш будуць патрэбныя тым, хто застаўся в тым концлагере. Так вось, гэта пра тое, што людзям патрэбна будзе вось гэта вот дапамога з тым, каб зноў адчуць сабе беларусамі. Можа быць, хтосьці там уже пачаў там казаць, што так, я уже паляк, там, можа, там я там яшчэ хтосьці, як уже мы казалі пра гэта. Але все ж таки, штосьці вот тут, вось тут, не толькі тут, а вось тут оно застаецца. І калі ты прыняў эту беларускасць вось гэтым, то до гэтага быстрей дойдзе. Скажите мне, Василий, як гісторык, усё ж таки, калі трошку занурыцца ў гісторыю, там узгадаць і Вялікае княства літоўскае, і Рэч Паспаліту двух народаў, у які момант? Што здарылася? Чаму беларусы, калі вот нашыя народы пайшлі рознымі шляхамі, тыя, хто жыў на тэрыторыі вось гэта Вялікага княства, там ці Рэчы Паспалітай, там те ж самае там Літва, там палякі, украінцы, беларусы, калі пайшлі кожны па сваім шляхам, дзе беларусы свярнулі не туды, што ім стала вот эта вот ідэнтычнасць свая, вот эта свая тоеснасць, ну, как-то не вельмі важная. Ці яны нікуды там не туды не сварочвалі, а гэта наш шлях? Ну, это больш все ж таки гэта наш шлях, таму што кожны пайшоў по свайму шляху, кожны народ пайшоў по свайму шляху. У кагосьці гэта атрымалася, скажем так, хутчэй і лепей атрымалася. Скажем так, што по Беларусі шмат хто прайшоўся,
як то па Украіне менш і па прайшлі. Украіне таксама. Ну просто вось гэты свой, якісьці свой такі шлях. Нават і не ведаю, як это можна сфармулировать, але самое галоўнае, што насамрэч ёсць у беларусаў свой шлях, якісьці такі, можа быць, не то чтобы, ну так, у украінцаў у іх все больш такое шашку, ну не шашку, іх шаблю ў рукі і наперад. Ось у беларусаў ёсць трошачку такое, што ладно, зараз пацярплю, але ж ну, скажем так, што ёсць такое, што можа я і пацярплю, але ж все ж таки калі дапішэць, то беларусы даволі такі добра даюць, як то, ну па-рускі здача, не памятаю, як то па-беларуску. Ось. І даюць не толькі здачы, а даюць яшчэ і у дадатак. Так даюць, што мала не будзе. Ось. І насамрэч гэта можа быць такі шлях беларускі ці што, но Ну просто ведаеце, я аднойчы, калі мы разважалі на тэму, не ў нашай праграме, мяне таксама там запрасілі пра там паспрачацца ўсё ж таки пра нацыянальную ідэю, у тым сэнсе, ці патрэбна нам ввогуле гэтыя пошукі нацыянальнай ідэі. І мне там сказалі, ну ладно, там шлі нацыя-будаўнічыя працэсы, там 18-19 стагоддзя. Ніводная нацыя, там ніводны этнас не прайшоў міма гэтага будаўніцтва, апроч беларусаў. Неяк вот яны вот так вот міма прайшлі, вот стаяць гэтыя муры такія вот, што вот нам трэба, а беларусы як краты такой, раз туннель прарылі ўжо там міма вот этих вот усіх працэсаў і ўсё, ну вот такі у нас шлях по туннелях кратоў іх таких. Так у нас же, дарэчы, до сих пор яшчэ беларусы спрачаюцца, беларусы мы альбо літвіны. Ёсць людзі, якія кажуць, не, мы не беларусы, мы літвіны. Нечего, вот это Екатерина нам это вот придумала, это, и вот это нам черная метка. Так. Ну і ось это ж то ж самае, як расіяне нас бульбашамі акрысцілі ў свой час. Тоже такая. А так, ну, все ж таки я прытрымліваюсь того, што ў Беларусі свой шлях. Асобны, можа быць камусьці незразумелый, тым больш, што калі людзі глядзяць звонку, ну, кожны же все ж таки, у кожнай па-свойму. Добра, і што, я разумею, свой шлях, у кожнага свой шлях, ну вот у нас вот такі вот кратоўе туннельны, вот, але што мы па выніку атрымаем вот такога падыхода да гэтых усіх працэсаў? Мы абыдзем з боку усе гэтыя нацыя-будаўнічыя, абмінем іх, ці нешта пабудуем своеасаблівае, але што гэта тады будзе? Все ж таки, я так думаю, что все ж таки мы побудуем свое. І гэта будзе, вот наши нацыя-будаўнічыя працэсы завяршыліся, мы пабудавалі свой нейкі дом без адной сцяны, бо там у нас мяжы няма з Россией. Мова у нас будзе такая, у нас, конечно, две дзяржаўныя мовы, но мы говорим на нормальном языке, вот, ну и все остальное. Так. И у пэўны момант мы выбираем все ж таки абраную ідэнтычнасць, вот это прынцып захоўваем. Але ж все ж таки за тое, чтобы з Россией была абавязкова был кардон, причым кардон такі добрый. Я, дарэчы, пачуў ад адной жанчыны яшчэ ў 23-м годзе тут такую прапанову. Я хочу, каб не было России, а было одно великое российское море. Ось. Ну, можа быть, не трэба расійскага мора, а вось ров з крокодиламі все ж таки патрэбны. З такімі, каб былі і зімой таксама зімастойкія такія, марозастойкія крокодилы. Ну ясно, то бок мы разважаем ўсё ж таки, што будзе у нас на беларуска-кітайскай мяжы, да? Так. Оно так і будзе, беларуска-кітайская мяжа. Альбо мора. Большое, великое такое расійскае мора. Усё ж таки, калі мы кажам пра закранули эту тэму нацыя-будаўнічых працэсаў, ўсё ж таки беларусы як нацыя склаліся ці не? Складаюцца.
на мой погляд, яшчэ складаюцца, таму што все ж таки ідзе працэс і скажем так, шмат чаго яшчэ патрэбна все ж таки, каб то бок, скажем так, у основе сваёй Беларусь як нацыя склалася ўжо, але яшчэ ідуць даработкі, дапрацоўкі. Вось так. Хутчэй за ўсё так. Як на вашу думку, наколькі беларусы талерантны народ? Вельмі талерантны, але яны са распрасцёртымі аб'яццямі прымуць і рускіх, і украінцаў, і пакістанцаў 150 000, да? Але наколькі бы не былі беларусы талерантныя, калі усялякія дурні зражкі пачынаюць пісаць Беларусія, то такіх атрымліваюць нават ад тых, хто зараз знаходзіцца ў Беларусі. Такого атрымліваюць, што і вось мою старонку ў Трэц уже прызналі як заўсёды экстрэмісткай. І вось, я заходжу ў Трэц і читаю, піша які-нибудь расіянин ці расіянка: вось я хочу ехаць да Беларусі, што мне для этого патрэбна? І адразу ледь не в один голас: билет обратный праз 5 хвілін, як приедешь до Беларусі. Все. 5 хвілін табе хопіць. То бок ніхто не хоча зараз у Беларусі. Мы можем там прымаць людзей, як вы кажаце, з распрасцёртымі аб'яццямі, но тым не менш, калі мы ведаем, што гэта не тыя, хто хоча нам добра, то яны нам не патрэбны. Якія б не былі беларусы талерантныя, якія б не былі яны, як рускія кажуць, терпелівыя, але ж ніхто не захоча, каб побач з табой жыло якое-небудзь невядома што, якое будзе хадзіць і з твоей краіны рабіць сметнік. Васіль, а ўсё ж таки у 2020 годзе што асабіста вас прымусіла выйсці на вуліцы? То бок, вот уявім сабе, што Лукашенко у 19 годзе, на пачатку 20-го, павёў сябе адэкватна у дачыненні да ковіда. Не вот это вот все. Где вы его видите? Трактором лечитесь с водкой. А как бы адекватно себе повел. Как бы іншае. То бок, наколькі беларусам сапраўды патрэбна была свабода, ці ім патрэбны быў просто, больш сучасны, такі апгрейджаны Лукашенко? Не. Апгрейджаны Лукашенко был не патрэбны, таму што адразу я просто памятаю, што насамрэч я першы раз я галасаваў, як і шмат хто з нас, за яго. Было такое. Потым, калі ён у першую сваю кадэнцыю панарабіў вось гэтай всей, я не ведаю, як это можна нармальным словом гэта сказаць, і той рэферэндум, і две мовы, і просто, на той момант я был, скажем так, мы займаліся трошечку бізнесам, і калі мы зразумелі, што нам перакрылі кісларод па ўсіх напрамках, мы зразумелі, што это не тое, што нам патрэбна. Ось. Это раз. По-другое, за весь той час, што ён быў у ўлады, на жаль, ён і там зараз, я не памятаю нічого, каб ён зрабіў штосьці нармалёвага. Можа быць, там і было штосьці, але ж тым же самым 20-м, тым же самым 19-м ён так усё перекрэсліў, што народ нават і не памятае, што можа там было штосьці там, можа штосьці ён і зрабіў. І, скажем так, я неафіт. Як вы кажаце, насамрэч неафіт. Я памятаю, што мы выходзілі калісьці, калі на плошчы выходзілі, мы там хлопалі. Было такое, я 2 ці 3 разы я далучаўся да людзей таксама. Вось, потым нас папярэдзілі, што будуць затрымання, і все, мы перасталі выходзіць і гэтак далей. Але ж
кожны раз, калі вось гэта вот былі выбары, вось гэтыя, без выбары, я кожны раз сказал, ничего не атрымаецца, на один хрен ён будзе пры ўладзе. У 20-м годзе я тое ж самае казал, адразу. А потым, не ведаю, все ж таки, як бы ни было, а вось тут оно что-то сидит, і калі ты разумееш, что так, мы калісьці толькі на кухнях аб гэтым размаўлялі, калісьці толькі там праміж сабой, а потым вось гэта мы пайшлі на выборы. Я першы раз зразумеў, что мне реально патрэбна ісці, реально патрэбна галасаваць. Інакш это было бы так, что калі мы не пойдзем, то мы прайграем все. На той момант у нас были такие думкі. Мы все выйшлі, добра, потым нам абрубаюць інтэрнэт, потым суткі мы не ведаем, што тварыцца, потым я не ведаю, як зашоў на той Яндекс, прачытаў, што ёсць, потым я пачуў, што избиваюць людзей, гэтак далей, і я для сябе вырашыў, як бы што ни было, но я выходжу. Я разумел уже тады, што чым гэта все скончыцца, што это абавязкова скончыцца маім затрыманнем. Но тым не менш я пайшоў. Я пайшоў, першае, што я пачуў, калі я выйшаў на улицу, и учителя с нами. Я сказал, а як вы хотели? А куды мы денемся? Вы думаете, что мы только фальсификацией можем займацца? Вось. А потым мои вучні, яны распавялі, як у тую ноч 9 жніўня, як іх мутузілі. Это... карацей, просто я не вытрымал. Я зразумел, что калі я не выйду, то это буду я. То я на себе поставлю крышу. Вот и все. Там и вышел. Василь, все ж таки, мы шмат кажем про веданне гісторыі, про нейкія там нацыябудаўнічыя працэсы. 20-й год усё перажываем, перажыць не можам. Але калі мы разважаем про нейкую нацыянальную ідэю, про нейкі погляд у будучыню, про нейкі там шлях да нашай мары, да Беларусі, нашай мары, у нас павінна быць нейкае там бачанне. А якое мы бачым гэтую Беларусь? Беларусь нашай мары, яна якая? Вот якая яна ваша? Па-першае, я адно ведаю, што трэба будзе столькі свае эмоцыі прыкласці для того, чтобы гэтую мару прытварыць у жыццё. Но яна, па-першае, яна павінна быць вольнай. Вольнай ад уплываў того же самого ўсходу. Того же самого ўсходу, я кажу адразу, ад ражкі аддзяліцца сцяну, роў з кракадзіламі і гэтак далей. Вось. Адразу гэта ўсё ўбраць. Беларусь павінна быць еўрапейскай. Гэта просто тут ніякіх пытанняў не павінна быць. Беларусь, трэба, каб Беларусь была еўрапейскай. Што яшчэ? І самае галоўнае, так, ведаю, што калі пачнецца ў нас дэмакратія, то пачнуцца ў нас не толькі бульбаспрэчкі, а такія срачкі. Срачкі. Будзе вельмі шмат будзе гэтага, але гэта таксама патрэбна. Таму што не дарма ж казалі, я зараз скажу па-рускі, што ў споре раждаецца ісціна. Не дарма аб гэтым казалі. І няхай будуць спрэчкі, няхай будуць все, что завгодна, але самое галоўнае, каб яны нас давялі до того, чтобы насамрэч наша краіна стала дэмакратичнай, стала вольнай, і вось для этого нам трэба все рабіць. І я ведаю толькі адно, что тут будзе шмат працы. Скажуць вам, вот гэтыя развагі, там за ўсё хорошае, супраць усяго дрэннага, дэмакратычная краіна, гэта ўсё нейкія замкі на пяску. От канкрэтнае бачанне, там нейкае ёсць, добра, там, скажем, Нова Беларусь ваша, вашым бачанні, гэта краіна з якім палітычным рэжымам? Я думаю, што гэта можа быць
парламенцка-прэзідэнцкая альбо парламенцкая Беларусь. Вось чаму аддаваць уладу аднаму чалавеку мы ўжо гэтага наеліся. Вось. Таму, калі будзе прэм'ер альбо прэзідэнт, але ж з парламентам, і будзе выконваць, скажем так, абавязкі тыя, якія будзе накіроўваць парламент, а не ён сам, адзіны вырашаць. Вось гэта будзе добра. Потым самае галоўнае, што немагчыма, каб было у нас улады на местах, якія назначаюць зверху. Не можа быць такого. Выборная, толькі выборная улада на местах. Толькі так. Ну і так далей. То бок взять все лепшае ад дэмакратычных краін, і гэта все з гэтага всего будаваць нашу краіну. Вось так. Прафесарка Флорыдскага універсітэта Паліна Прысмакова сказала, і нацыянальная ідэя, і ўся будучыня павінна быць завязана на прыватнай уласнасці. Не будзе прыватнай уласнасці, не будзе ні ідэі, ні дзяржавы, нічого. Абавязкова прыватная уласнасць павінна быць. Вот нават возьмем тую же самую Польшу. Возьмем ту же самую Польшу. Калі у іх вернулася краіна в нармалёвае русло, у іх вернули людям все тое, што у іх забрал Савецкі Звяз. Все. Зараз я гляжу, ось тут няма нічога такого, ну як у нас сказали, государева. Нема такого. Все прыватнае. Але як яно працуе? Вы паглядзіце на тых же самых фермеров. В Беларусі з бульбай бяда. А тут не ведаюць, куды ее дзяваць. З чаго? З таго, што фермеры працуюць. З таго, што фермерам даюць працаваць, і яны могуць гэта зрабіць, і яны хочуць гэта рабіць, і яны робяць гэта так выдатна, што тыя же сам, возьмем тую ж самую бульбу, яна тут каштуе нашмат менш, чым у Беларусі, і яе просто некуды дзяваць толькі з-за того, што людзі на зямле, яны ведаюць, што яны за гэта не атрымаюць па шапкі, а атрымаюць грошы, атрымаюць павагу і так далей. І тое же самае будзе з усімі астатнімі. Калі будзе прыватнае все, калі будзе все прыватнае, будзе все, чалавек, які робіць гэта для сябе, ён робіць гэта і для другіх. А чалавек, які робіць все на государевай службе з-пад палкі, ён і робіць гэта з-пад палкі. Так, абы лишь бы гэта прайшло. Вось все. Так, да. Это я быў у Шотландыі, і мы там с Ірынай Маклейн ехалі под Эдинбургом по прыгараду. Яна кажа, тут там айтишники живуць, там гэтыя, вот я говорю, а там кто? А это эліта, фермеры. Фермеры, так. Все ж таки, калі мы кажам про будучыню, про тое, як будаваць, як вам бачыцца, все ж таки, новая Беларусь, вот вы кажаце, еўрапейскі выбор. Мы мусім гэты выбор неяк так узгадніць з беларусамі, ці мы мусім вызначыць накірунак і ўсё, таму што мы шмат чуем про тое, што беларусы павінны самі вырашыць, якой мовай ім карыстацца, якімі там сцягамі, вот правядзём рэферэндум, а потым беларусы як не вырашаюць. Нет, я ж кажу, што самае галоўнае гэта рабіць без прымусу. Самае галоўнае рабіць без прымусу. Але все ж таки, я ж кажу, што людзі тыя, што нават зараз у Беларусі, яны ведаюць, яны бачаць, што еўрапейская сістэма, яна нашмат лепей, чым тая, што зараз вражкі. Яна нават не ўсходняя сістэма, а чыста рашысцкая сістэма. І тая сістэма не вельмі ім падабаецца.
Як мы будзем тут да гісторыка больш напэўна пытанне, што мы будзем рабіць з дэкамунізацыяй, дэсавецізацыяй, дэлукашызацыяй? Дарэчы, аднойчы на адной з акцый наших на Каперніка, акцыя беларуса Варшавы, я пачуў такую фразу. Один хлопец сказал: я за люстрацыю усіх, хто выжывець. Хто дажывець. Усіх, хто дажывець. Але я таксама, я за тое, чтобы людзі праходзілі праз люстрацыю. Праз люстрацыю тыя, каму гэта насамрэч не патрэбна будзе, а тыя, хто гэтага заслугоўвае. Каб яны праходзілі праз люстрацыю. Суды і гэтак далей. Вы тут ужо на операджэнне мою вот эту вот пытанне любимое про тое, что вот мы приедем и что нам скажут. Я тады по-іншаму задам пытанне. Там вот слухаюць, глядзяць нашу праграму, паслухалі з того боку мяжы, что кажа Василий Плешкунов, и кажуць: слушай, знаешь что, вот ты со своими иллюстрациями, вот этими вот по закону, вот сидеть повинны, там вот сиди там в Варшаве и не рыпайся. Мы тут, знаешь, как-то вот, а то вдруг что-нибудь найдут, я, может, там руки не ў крыві, але навошта мне это трэба? Ну, скажем так, тут будзе бачна па людзях, хто што зрабіў, таму што наколькі я ведаю гэта, што шмат хто з тых самых настаўнікаў, якіх кажуць, што яны прымалі ўдзел у гэтых безвыбарах, і яны гэта рабілі, шмат каго і прымушалі і гэтак далей. То бок, я ведаю пра тое, што будзе все ж таки все, ну, опять же, як то можно сказать по-русски, по справедливости. Ось, будет все по-людски. Не будет такого, что, ага, давайте у всех под одну гребенку, так, ты там то робил. Любый человек, все ж таки есть вот это вот, як оно, право, кожны можа, нават і ў беларускай канстытуцыі напісана, што кожны можа сам выступіць у сваю защиту, але тым не менш ніхто гэтым правам не можа карыстацца. Вось. Таму насамрэч кожны чалавек, хто штосьці мог зрабіць, скажем так, не выпадкова пад прымусам, ну а што? Ну, шмат хто з нас пад прымусам мог што зрабіць. Ну, нават я калісьці, меня 2 разы вызывали у КДБ. А вдруг я там штосьці подписал? А вдруг там штосьці там ёсць якая-нибудь папера, якой так, опа, зараз, и выставили. А вот он ваш, такі весь актывіст. Бывает такое, что люди могут где-нибудь просто нават штосьці подписать и не ведаючы, что яны подписали. Таму трэба на все глядзець, конечно, не праз ружовыя акуляры, але просто, ну, насамрэч трэба на все глядзець адкрыта, честно. І я могу сказаць, ну, я не ведаю, хто будзе гэтым займацца, но я упэўнены, што людзі, якія будуць гэтым займацца, яны будуць глядзець не толькі на тое, што людзі утварылі, а як гэта адбылося. Ось і все. Ну і без прымусу, хаця беларусы не любяць нешта без прымусу рабіць, нават чарку выпіць, прымус павінен быць. Нацыянальная ідэя ад Васіля Плешкунова гучыць як? Трэба вярнуць усё беларускае. Ну, не то, чтобы трэба вярнуць, а трэба, каб людзі самі зразумелі, што наше беларускае, яно нам патрэбна. І наше беларускае тое, што жывець вот тут. Яно заўсёды пераможа тое, што тут. Ну так, калі коротко, ну калі вы пагоіце, мне падаецца гучыць так, вярнуць сабе сваё беларускае. Так, вярнуць сабе сваё беларускае. Дзякуй вялікім. Вось такая выдатная нацыянальная ідэя ад нашага госця, выкладчыка, але і прадстаўніка асацыяцыі палітвязняў даволі, грамадская арганізацыя акцыі беларусаў у Варшаве Васіля Плешкунова. Дзякуй вялікі, Васіль.
Дзякуй. Вось гэтая кніжка у якасці падзякі Дзякуй ад вялікі. Еўрарадыё, праграмы IDX і мяне асабіста за добрую размову, выдатную нацыянальную ідэю. Ну і за то, што вось гэты рускі сказаў, што ніфіга, я беларус. Не русский, ніколі не был русским. Запісаны быў так, не Записаны был. О, бач, вот вона правда вылазіць-то на... Дзякуй вялікі. Васіль Плешкунов, Зміцер Лукашук былі з вами. Да сустрэчы. Жыве Беларусь і Жыве вечна. вяртайце сабе сваё беларускае. Абавязкова.